Вітаю вас, сябры. Мяне завуць Алена Філатава, і я з'яўляюсь адной з кіраўнікоў праекту дапамогі бежанцам з Беларусі, антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом», якой знаходзіцца ва ўкраіне. Сёння адбыўся напад на нашага сябра, таксама кіраўніка праекту, якой знаходзіцца ў Польшчы, Александра Малашчука, з боку Піліпа Шаўрова. Александру былі нанесены фізічныя пашкоджанні. Мы вельмі абураныя гэтай сітуацыяй, і кіраўніцтвам антыкрызіснага цэнтра «Беларускі дом» было прынята рашэнне. Яно кранаецца Піліпа Шаўрова. Мы бы хацелі паведаміць наступнае. З сённяшняга дня Піліп Шаўроў знаходзіцца ў чорных спісах нашай арганізацыі. І калі Піліп будзе на тэрыторыі Украіны, з нашага боку яму дапамога надавацца не будзе. Таксама мы не будзем даваць яму пазітыўную характарыстыку, якая б дала яму магчымасць атрымаць замежную дапамогу, будучы на тэрыторыі Украіны. Мы салідарныя з польскай краінай, мы салідарныя з польскім праектам. Мы лічым непрапусцімым любы акт агрэсіі ў дачыненні, тым больш валанцёраў, якія фактычна зараз ратуюць жыццё беларусаў. Пан Александр, мы салідарныя з вамі. На жаль, мы не можам залічыць вашыя фізічныя раны, але з свайго боку гарантуем, што намі будуць прыняты ўсе меры, каб Піліп Шаўроў, якой нанёс вам фізічнае пашкоджанне, не атрымаў дапамогу з нашага боку. Я таксама прапаную сусветным суполкам, якія валодаюць інфармацыяй, якія таксама лічаць неабходнымі быць салідарнымі з польскім бокам, далучыцца да нашай ініцыятывы і ўнесці Піліпа Шаўрова ў свае чорныя спісы і не надаваць яму дапамогу ў тым выпадку, калі ён апынецца на тэрыторыі вашай краіны. Шчыра дзякуй. Жыве Беларусь!